Добрага ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому добраранку. Пробачте, але я поки що трошки зайнята. Кася, а чим ти займаєшся? Доброранок же почався. Хлопчики і дзяўчынкі чакаюць нешта цікавага, а ты? Паўтараю, я занятая важнай справай. Раскажы нам, мы, можа, з Лесікам чымсьці дапаможам. У мяне тут аўтарская праца, але нічога не атрымліваецца у мяне. Не гавары загадкамі. Што ты ўвогуле робіш? Я вельмі хачу напісаць прыгожы верш пра зіму, але нешта мне нічога ў галаву не прыходзіць. Здорава, Кася, ты раней ніколі вершы не пісала. А цяпер мне вельмі захацелася гэта зрабіць, толькі вось ніяк не атрымліваецца. Кася у нас вельмі творчая натура. То яна спявае, то чытае вершы, а сёння іх піша. Ты у нас вельмі таленавітая, Касечка. Дзякуй, Лесік, але ніякая я не таленавітая. Нічога не выходзіць. Няправда, Кася. У кожнага з нас ёсць свой талент. Неабходна толькі яго раскрыць. І ў мяне таксама ён ёсць. Несумненна. Што там у цябе не атрымліваецца? Я сёння сядзела ля акенца, глядзела, як падаў снег. Ён такі чароўны. Сапраўды, сёння вельмі прыгожы дзень. Мне ўжо пачалі прыходзіць розныя думкі ў рыфму. Я вырашыла запісаць, але раз і ўсё забылася. Не сумуй, Касечка. Гэта ўсё асаблівасці нашай памяці. А якія асаблівасці памяці ёсць? На самой справе іх шмат, як і відаў памяці. Ты раскажы пра мае віды памяці. У цябе ўсё і адразу, як і ў кожнага з нас, але ўсе яны развіты ў рознай ступені. Вось ты, Даша, напрыклад, як лепш запамінаеш інфармацыю, на слых ці зрок? Мне здаецца, што на слых. Я добра памятаю, што хтосьці калісьці казаў. А я наадварот. Я лепш памятаю тое, што бачыла. Нават магу памятаць, на якой старонцы быў той ці іншы малюнак. Гэта выдатна, сябры. Значыць, у цябе, Даша, лепш развітая слыхавая памяць, а у цябе, Кася, зрокавая. Як цікава! Але гэта не значыць, што працуе толькі адна з відаў памяці. Ёсць яшчэ памяці на водар, які мы ўдыхаем? І на тое, да чаго мы датыкаемся. Усё гэта дотыкавая памяць. Яна таксама ў нас ёсць. Мы можам памятаць пахі ці тое, да чаго дакраналіся. Я вельмі люблю водар парфумы. Усе пахі памятаю. Але такая памяць часцей за ўсё не вельмі доўгая. А ведаеце, што я зразумела? Я ўжо забылася, калі апошні раз мы глядзелі мульцік. Давайце глядзець разам і зараз жа. Сябры, ведаеце, я паспрабавала такую смачную страву. Цукеркі перад сном? Адну з'ела, не магла ўтрымацца. Але яшчэ ўчора я паспрабавала хачануры ці не. Яно называецца хануры ці як. Не памятаю, але вельмі смачна было. Хачапуры, здаецца. Вось яно! Менавіта так. Гучыць смачна. Вельмі. Гэта грузінская нацыянальная страва. Нацыянальная страва – гэта страва, якая характэрная для пэўнай краіны. Яе любяць жыхары і часта гатуюць. Вось так атрымалася ў мяне. Мяне пачаставалі даволі сытнай стравай. Цікава, а ў кожнай краіны ёсць свая нацыянальная страва? Свая нацыянальная страва ёсць у любой краіне. І іх можа быць і некалькі. Давайте разам узгадаем самую вядомую нацыянальную страву Беларусі. Гэта дранікі! Дранікі? О, я іх вельмі люблю. І я таксама. У нашай краіне шмат смачнай ежы. Я яшчэ вельмі люблю бабку. Гэта страва з бульбы. А калі яшчэ бабка і са смятанкай? Пальчыкі абліжаш. Таксама. Яшчэ я ўпэўнены, што вы смакавалі стравы, але не здагадваліся, што гэта нацыянальныя стравы розных краін. І пра якую ежу ідзе гаворка? Напрыклад, піца – нацыянальная страва Італіі. Я вельмі люблю піцу.
Нацыянальная страва – гэта візітная картка кожнай краіны. Лесік, працягвай пра розныя краіны і іх стравы. Напрыклад, бургеры. Гэта любімая страва амерыканцаў. А мне здаецца, што бургеры зусім не карысная ежа, але адмовіцца ад яе бывае вельмі складана. Для тых, хто жадае пазнаёміцца са стравамі розных краін, нават прыдумалі спецыяльныя падарожжы. Турызм для тых, хто жадае паесці? Так, гастранамічны турызм. Ён набывае папулярнасць ва ўсім свеце. Значыць, людзі, якія вандруюць па пэўнай краіне, могуць таксама паспрабаваць яе ежу. Так, госці Беларусі таксама могуць гэта зрабіць. Напрыклад, можна завітаць у беларускую аграсядзібу. О, я ведаю, што госці такой сядзібы могуць нават дапамагчы гаспадыні прыгатаваць страву. А потым будзе ўдвая прыемней частавацца. А ў іншых краінах як? У Індыі, напрыклад, ежу магчыма паспрабаваць нават на вуліцах. Толькі ежа можа аказацца такой незвычайнай на смак, што лепш частавацца маленькімі кавалачкамі. Так, не кожнаму можа быць даспадобы дэсерт з конікаў ці суп за змеі. Мне здаецца, сябры, што да абеду яшчэ далёка. Таму давайце зробім невялікі перапынак на мультфільм. Лесік, а што гэта ты робіш? Ты штосьці ствараеш? Ты ж у нас даследчык, вучоны. І ўжо, здаецца, камп'ютарны геній. Так, 4 плюс 4. Добра, пішу. Правільна кажуць, што нельга шмат сядзець у камп'ютары. Мне дарослыя ніколі не дазваляюць. Так, і мне, і Лесіку таксама нельга доўга сядзець. А, што ты нарабіла, Даша? Гэта дзеля цябе, Лесік. Перажы вочкі і спінку. Дзяўчынкі, вы чаго прычапіліся? Спачатку адкажы, чаго ты ў камп'ютар уліп, калі добры ранак ідзе. Вы не зразумееце там нічога. Так, давайте разам паглядзім, што там у цябе. Не зразумееце, кажу. Чаму гэта? Я вырашыў стаць праграмістам. І што ты будзеш рабіць? Ствараць розныя праграмы. Камп'ютар шмат чаго можа. А мяне заўсёды цікавіла, як ён так працуе, хто яго навучыў, хто зрабіў такім разумным. Ой, Кася, тут цэлая вялікая схема. Раскажы. Так, нам сапраўды цікава. Камп'ютар складаецца са шматлікіх частак, але галоўнае яго працэсар. Ён працуе як мозг. Мозг дапамагае нам думаць. А працэсар дапамагае камп'ютару думаць. Калі табе патрэбна штосьці зрабіць у камп'ютары, ты націскаеш на кнопку. Так, націскаю. Вось. Для камп'ютара гэта пэўны сігнал. Ён яго атрымлівае, а пасля ператварае ў тое, што табе патрэбна. А як унутры камп'ютара выглядае гэты сігнал? Гэта спецыяльная лічба ці код. Напрыклад, 1001. І кожная лічба штосьці азначае? Так, гэта быццам бы камп'ютарная мова. Нішто сабе! Лесік, ты мяне здзівіў. Я ўвогуле думала, што ўнутры камп'ютара сядзіць маленькі чалавек, які ўсё робіць. Не, Кася, людзей там няма. Усё працуе на лічбах. Ты сапраўды будучы праграміст, Лесік. Так, вельмі добра ведаеш тое, з чаго складаецца камп'ютар. Але давай ты лепш яго адкладзеш і паглядзіш мульцік разам з намі. Давайте глядзець. Камп'ютар дапаможа нам выбраць самы цікавы. Ну вось і ўсё, прыйшоў час развітвацца. Жадаем вам прыемнага настрою і цікава правесці гэты дзень. А мы сустрэнемся з вамі ўжо вельмі хутка. Ужо па традыцыі з самага ранку У нашым добраранку!